Пятніца 3 студзеня. Эфір працягвае Вілсадзум. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Вітаўт Ціўчык. І вось тэмы нашага выдання. Дональд Трамп разумее сітуацыю ў Беларусі. Франак Вячорка распавядае пра кантакты з будучай амерыканскай адміністрацыяй. Польшча на паўгода становіцца галоўнай у еўразвязе. Ці прагучыць мацней беларускае пытанне? Рэабілітацыя для былых палітвязняў. Фонд BuyHelp пашырае дапамогу. Наша задача – наладзіць стасункі з новай адміністрацыяй Дональда Трампа. Такую заяву Святлана Ціхановская зрабіла ў інтэрв'ю выданню geopolitik.eu. Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету зазначыла, справа Беларусі не можа застацца нявырашанай, а нашая краіна не мусіць стаць суцяшальным прызам для Пуціна ў выпадку перамоваў адносна вайны ва ўкраіне. Тэзіс Святланы Ціхановскай: без свабоднай Беларусі ва ўкраіне не будзе міру і бяспекі, а Лукашенка – гэта рызыка і пагроза для рэгіёну і яго суседзяў. Пры гэтым лёс Беларусі і Украіны звязаныя. Масква аднолькава не ўспрымае ідэі незалежнасці нашых дзяржаваў. Згадваючы Дональда Трампа, Святлана Ціхановская нагадала, на пасадзе прэзідэнта ЗША ў 2020 годзе ён быў, цытата, першым лідарам, які ўхваліў санкцыі супраць Лукашэнкі пасля сфальсіфікаваных выбараў, падтрымаў пратэсты і народ Беларусі. З намі на сувязі Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святланы Ціхановскай. Франак, вітаю. Добрый день. Першае пытанне: як усё ж такі налажваюцца сувязі з атачэннем, з адміністрацыяй будучай прэзідэнта-электа ЗША Дональда Трампа? Зараз у амерыканскай адміністрацыі транзітны перыяд. Мінулая адміністрацыя перадае свае справы новай адміністрацыі, прызначаюцца людзі на ключовыя пасады. Ну і мы пачынаем будаваць кантакты з іх камандамі, з асноўным стаферамі, з тымі, хто будуць камунікаваць з намі пасля 20 студзеня. Галоўнае для нас, канешне, гэта Рада бяспекі ў Белым доме і гэта Дзярждэпартамент ЗША, бо гэта тыя людзі, якія будуць вызначаць палітыку і па ўсходняй Еўропе, і па Беларусі ў прыватнасці. Па першых кансультацыях, якія ў нас былі ўжо ў лістападзе, ў снежні, мы не думаем, што будзе вялікая змена ці разварот у палітыцы. Усе разумеюць, што такое Лукашенка і лукашызм. Усе разумеюць ролю Лукашэнкі ў вайне і той тэрор, які Лукашенка праводзіць. Нам трэба будзе, безумоўна, патлумачыць сувязь Беларусі з Украінай, а таксама пагрозу незалежнасці Беларусі. Мне здаецца, што тут яшчэ няма такой яснасці. Ну і будзе бачна таксама, як будзе выглядаць стратэгічны дыялог. Я ўпэўнены, што ён працягнецца, але ці ён будзе развівацца, пашырацца, ці ён будзе больш на тэхнічным узроўні, як цяпер, стане бачна. Так ці інакш, дастаткова пазітыўнае, аптымістычнае ўражанне ад першых кантактаў. І ў Кангрэсе, я думаю, таксама будзе падтрымка на тым жа ўзроўні. Калі можна распавесці, што гэта за першыя кантакты? На гэтым этапе мы не распавядаем пра кантакты, але з усімі асноўнымі ключавымі камандамі у Белым доме, якія будуць працаваць, і ў Дзярждэпартаменце у нас сувязі ёсць. Ёсць сувязь таксама з новым кіраўніком камітэту па замежных справаў і, дарэчы, і Сенату, і палаты прадстаўнікоў. Гэта рэспубліканцы. І яны ўжо раней знаёмыя былі са Святланай Ціхановскай, сустракаліся, таму там не трэба было асабліва тлумачыць патрэбу у падтрымцы і ў фокусе на Беларусь. Але я думаю, што ў весну, калі ўжо ўсталюецца новая адміністрацыя, трэба будзе зрабіць візіт у Вашынгтон, прайсціся па ўсіх кабінетах, аднавіць працу групы сяброў дэмакратычнай Беларусі ў Кангрэсе і прапісаць такі план на год-два супрацы. Калі мы кажам пра постаць Дональда Трампа, аналітыкі звяртаюць увагу, што гэта ў пэўным сэнсе незвычайны палітык. Ён мае вялікі досвед таксама ў бізнесе і трошкі думае гэтымі катэгорыямі, якія пераносяць таксама ў палітыку, то бок пытанне здабычы нейкіх канкрэтных дасягнення нейкіх канкрэтных вынікаў. У гэтым сэнсе, ці ўвогуле Беларусь і нашыя праблемы яго могуць хоць неяк зацікавіць?
Ну, мы памятаем першы тэрмін Дональда Трампа і стаўленне да Беларусі. Оно было вельмі такім агульным. Тады было спадзяванне, што можна адцягнуць Лукашэнку ад Расіі. Тады адбылася першая пастаўка нафты амерыканскай у Беларусь і прыязджаў і Пампео наладжваць адносіны. Але тады з гэтага нічога не выйшла. Так? Гэта была спроба. Расчараваліся тады тыя палітыкі, якія за гэтым стаялі, у здольнасці перавыхаваць Лукашэнку. І я думаю, што зараз такой падобнай памылкі яны паўтараць не будуць. Сам Трамп, ён таксама выказваўся пра Беларусь. Першыя тыдні пратэстаў, магчыма, не зусім зарыентаваўся, але потым ужо пад канец свайго тэрміну ён і падпісаў санкцыі, і было прынята рашэнне аб прызначэнні Джулі Фішер паслом у Беларусі, адноўлены акт аб дэмакратыі. Таму пад канец тэрміну, я думаю, што ўжо яснасць у стаўленні да Беларусі была. Таму мы не атрымліваем мы новага прэзідэнта ЗША, які нічога не ведае пра Беларусь. Ён ведае, ён памятае. Так многае памянялася за гэтыя 4 гады. Наша задача будзе патлумачыць, якая роля Беларусі. А многія кажуць сапраўды, што ён мае такі транзакцыйны падыход, што вось якая прагматычная выгода ЗША ад падтрымкі Беларусі. Але я думаю, што мы можам гэта патлумачыць, таму што ў інтарэсах ЗША, каб Беларусь была дэмакратычнай, мірнай краінай без расійскай ядзернай зброі на мяжы з краінамі НАТО, каб была донарам стабільнасці, плюс Беларусь мае велізарны эканамічны патэнцыял, і, напрыклад, рэфармаванне беларускай эканомікі магла б адкрыць вялікія магчымасці для інвестыцый амерыканскіх кампаніяў. Таму тут ёсць эканамічны інтарэс ЗША мець Беларусь адкрытай для заходняга рынку. Святлана Ціхановская не раз сказала на міжнародных форумах, што яна вымагае вывесці расійскія войскі не толькі з Украіны, але і з тэрыторыі Беларусі, што Беларусь не павінная стаць суцяшальным прызам для Пуціна на будучых мірных перамовах адносна вайны ва ўкраіне. Гэтыя тэзісы таксама яна паўтарыла ў інтэрв'ю выданню geopolitik.eu. Разам з тым, чаму гэтыя пастулаты, абсолютна відавочныя, гэта наш нацыянальны беларускі інтарэс, чаму гэтыя пастулаты павінны быць цікавымі амерыканскай адміністрацыі? Я думаю, што зараз увесь фокус на Украіну. І, напрыклад, праблемы Беларусі, гэтаксама як і Малдовы, Арменіі, Грузіі, яны другарадныя для вялікіх дзяржаваў, тому што ўсе думаюць, як скончыць вайну, як спыніць Пуціна, як дапамагчы Кіеву перамагчы ў гэтым. Наша ж задача патлумачыць, што тыя дзеянні Расіі ва ўсім рэгіёне гэта ўсё частка аднаўлення імперыі Расіяй. І калі мы проста дапаможам замарозіць умоўна вайну, але не спыніўшы Расію ў іншых краінах, дзе яна таксама праводзіць сваю злачынную агрэсіўную палітыку, то гэта проста будзе такое хутчэй закрыццё пытання, а не вырашэнне праблемы. І гэта будзе толькі часовым развязаннем. Мы таксама павінны тлумачыць вось эту геапалітычную ролю Беларусі і геаграфічную таксама, што калі мы проста пакідаем Беларусь на з'ядзенне Пуціну, у фармаце такой сатэлітнай правінцыі, то гэта пакідае такі вялізны балкон над Украінай, але таксама над краінамі НАТО, што можа прывесці да чарговай хвалі правакацыяў, да працягу міграцыйнага крызісу, да нейкіх ваенных дзеянняў, у тым ліку з выкарыстаннем расійскіх войск. Гэта ўсё трэба тлумачыць, таму што нам з вами зразумелая і важнасць Беларусі, і гістарычны кантэкст. Але чым далей на захад, тым палітыкі, ды і грамадствы менш ведаюць наш кантэкст. І таму вось гэтыя візіты, гэтая праца на міжнародных форумах і канферэнцыях вельмі важна. І вось у бліжэйшыя тыдні мы плануем некалькі істотных візітаў. Гэта у першую чаргу на міжнародны эканамічны форум у Давосе, дзе Святлана Ціхановская будзе выступаць з сусветнымі лідарамі у асноўнай праграме. І гэта будзе той момант, дзе мы данясем нашу пазіцыю і ў стаўленні да Расіі, і што да захавання беларускай незалежнасці, і што да непрызнання лукашэнкаўскіх так званых выбараў.
Уласна, вось Франк, ты згадваў пра тое, што ў 2020 годзе Майк Пампео, тагачасны дзяржсакратар ЗША, прыязджаў у Менск і, маўляў, амерыканцы таксама прамацвалі глебу, спрабавалі неяк перацягнуць трошкі Лукашэнку на захад. Дзяржсакратар былы ў сваіх мемуарах напісаў, што ён меў доўгую размову з Лукашэнкам, больш за 2 гадзіны, аднак нічым плённым гэта не скончылася, ён ім увешваў розныя там тэорыі змовы і так далей. Разам з тым, цяпер сітуацыя, мы ведаем, у Беларусі крытычная, жахлівая, тотальная рэпрэсіі. Рэжым таксама з'яўляецца хаўруснікам Расіі ў агрэсіі супраць Украіны. І разам з тым Святлана Ціханаўская вось у інтэрв'ю Geopolitics.eu кажа: «Мы заклікаем нашых партнёраў загадзя абвясціць так званыя выбары нелегітымнымі і даць зразумець, што цывілізаваны свет не вернецца да звыклага парадку рэчаў з Лукашэнкам». І сапраўды гэта гучыць вельмі рацыянальна, але разам з тым, ці гэта хоць неяк тады паўплывае на тое, што адбываецца ўнутры Беларусі? Ці ў гэтай сітуацыі жахлівых рэпрэсіяў і такога, ну, у пэўным сэнсе маральнага шантажу, які стасуе рэжым адносна ўсіх беларусаў, ці не ёсць сэнс знайсці, ну, некую дарогу на паслабленне гэтых рэпрэсіяў праз нейкія, можа, нават дыпламатычныя саступкі? Я думаю, дыпламатычныя саступкі яны толькі прывядуць да эскалацыі рэпрэсіяў і да ўседазволенасці. Но уявіце сабе, давайте уявім сабе такую прапанову: зняць санкцыі з Пуціна са спадзяваннем, што ён спыніць бамбіць Украіну. Наадварот, якая ў яго будзе тады матывацыя? Зняць санкцыі і спыніць ціск на Лукашэнку, каб ён правёў свабодныя выбары, вызваліў людзей, пакараў вінаватых? Ніколі это не зробіць. Наадварот, такая будзе яго матывацыя. У вызваленне людзей яшчэ хоць неяк хтосьці можа паверыць, але правядзенне выбараў свабодных — гэта не навуковая фантастыка пра Лукашэнку. Ну так я просто думаю, што гэта такая фальшывая дылема. Маўляў, калі мы перастанем заўважаць рэпрэсіі, той жах, што робіць, тады рэжым зменіць сваю палітыку. Мы маем такія кейсы. Мы маем кейс Азербайджана, мы маем кейс Туркменістана, многіх іншых таталітарных, аўтарытарных дзяржаваў, на рэпрэсіі якіх ужо ніхто не звяртае ўвагі. Ну, таму што ўжо прывыклі, ўжо вядуць бізнес as usual, гандлююць з тым самым Аліевым з Азербайджана. Колькі вы ведаеце, колькі там палітвязняў у Азербайджане? Вы не ведаеце, і я таксама зараз не ведаю колькі, таму што яно не на парадку дня. Але тое, што Захад гандлюе, супрацоўнічае з Азербайджанам, ніякім чынам не лібералізавала сітуацыю ўнутры краіны. Аднаўленне адносінаў з Лукашэнкам ніяк не лібералізуе сітуацыю ўнутры краіны. Наадварот, яна закансервуецца, рэпрэсіі нармалізуюцца, і ўжо пры вызваленні палітвязняў заходнікі, баючыся парушыць, магчыма, нейкія там бізнес-угоды, яны ўжо нават не будуць заікацца. Таму лепш не рабіць такой памылкі. Лепш трымаць сваю тэму вызвалення палітвязняў, спынення рэпрэсіяў, спынення ў вайне заўжды першым на парадку дня. Ад пачатку года Польшча распачала старшынства ў еўрапейскім звязе. Гэта такая ратацыйная форма такого сімвалічнага кіраўніцтва ў Радзе еўрапейскага звязу. Яшчэ да гэтай тэмы цягам выдання будзем вяртацца, але хацеў бы і зараз запытаць адносна таго, ці беларускія дэмакратычныя сілы маюць нейкі план дзеянняў, нейкія прапановы для афіцыйнай Варшавы ў беларускім пытанні. Безумоўна, мы ўжо сустракаліся з кіраўнікамі польскага ўраду, МЗС, абмяркоўвалі стратэгію на польскае старшынства. Плануецца вялікая канферэнцыя 3-4 лютага ў Гданьску, форум Касцюшкі пад патранажам Польшчы і міністра Сікорскага, і гэта будзе галоўная падзея польскага старшынства, прысвечаная Беларусі. Польшча ўжо сказала, што Беларусь будзе адным з прыярытэтаў і ў кантэксце бяспекі, і ў кантэксце дэмакратыі. І на наступным тыдні плануецца візіт Святланы Ціханаўскай у Варшаву, дзе яна сустрэнецца з кіраўнікамі, з кіраўніцтвам Польшчы, дзе будзем абмяркоўваць наступныя 6 месяцаў. Для нас это выдатная магчымасць вярнуць Беларусь на парадак дня і падняць тэму палітвязняў, і якая ў тым ліку блізкая Польшчы праз асобу Пачобута, і тэму незалежнасці Беларусі, і тэму падтрымкі незалежным медыям, тэлеканалу Белсат і беларускім праваабаронцам. Таму для нас, безумоўна, гэта важны час, каб беларускае пытанне прагучала і ў Брусэлі, і ў Варшаве, і ў іншых сталіцах. Дзякуй вялікі за гэтую размову. З намі на сувязі быў Франк Вячорка, старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай. Ніякага здзеку, ніякіх палітвязняў у нас няма, а я не збіраюся ні на каго ціснуць.
Чарговая нахабная хлусня прагучала сёння з вуснаў Лукашэнкі на нарадзе з ягонымі даверанымі асобамі. Да таго ж узурпатар прапанаваў залучыць вайскоўцаў да аховы чальцоў выбарчых камісіяў, імёны якіх хаваюць ад грамадскасці. Разам з тым Лукашенко нечакана заявіў, што яшчэ ўзважвае магчымасць запрашэння міжнародных назіральнікаў на імітацыю выбараў. Адкуль такі паварот? Каментуе гісторык і палітычны аглядальнік Александр Фрыдман. Яны просто так досыць гнутка рэагуюць на сітуацыю, яны бачаць на дадзены момант тэндэнцыі, што кампанія не ўспрымаецца так, асабліва на захадзе, як яны гэтага жадалі, што зараз нейкіх шансаў на тое, што гэтыя выбары могуць быць прызнаны, асабліва няма. Там яны то бок разважаюць пра розныя магчымасці, што можна яшчэ зрабіць, каб прынамсі гэты шанец атрымаць. Але калі нават не атрымаеш, дык выкарыстаць гэта прапагандысцкі, то бок сказаць, вось глядзіце, мы ж іх запрашалі, а яны ўсё роўна не прыехалі. Альбо яны прыехалі, мы тут зрабілі для іх усё магчымае, а яны ўсё роўна сказалі, што гэтыя выбары не былі дэмакратычнымі. То бок вось так яны і гуляюць. Калі не атрымаецца атрымаць прызнанне, выглядае, што так, хаця б нейкі прапагандысцкі профіт. Палёгка для тых, хто трапіў пад каток рэпрэсіяў у Беларусі. Фонд BuyHelp пашырае праграму комплекснай рэабілітацыі для былых палітвязняў. Цяпер прайсці курс аднаўлення колішнія палітычныя зняволеныя пасля выезду з Беларусі могуць у любой краіне, дзе ёсць значная беларуская дыяспара. Працяг тэмы ў аглядзе навінаў. Для пацярпелых і рэпрэсаваных працуе ўжо 8 прытулкаў у Батумі, Вільні, Вроцлаве, Сопаце, Варшаве. Раней іншы грамадскі фонд «Байсол» паведаміў пра павелічэнне фінансавых выплатаў для вызваленых з турмы беларусаў. Паводле праваабаронцаў вясны, толькі за мінулы год па палітычных справах рэжым асудзіў 1721 асобу. Звярнуцца па дапамогу і рэабілітацыю можна праз афіцыйныя акаунты фонду. Рэжым прыдумаў новыя абмежаванні для беларусаў, якія трапілі ў спіс так званых дармаедаў. З 1 студзеня, каб стаць на ўлік у цэнтр занятасці, неабходна не менш за 5 гадоў да рэгістрацыі беспрацоўным мець працоўныя адносіны. Цяпер падтрыманне для беспрацоўных складае смешныя 80 рублёў. Але сёлета ўлады плануюць перагледзець памер выплатаў. Нагадаем, беларусы, якія апынуліся ў базы дармаедаў, ужо аплачваюць поўны кошт камунальных паслуг, ацяплення, падагрэву вады і газу. Стала вядома пра яшчэ аднаго фігуранта так званай малочнай справы. Наша Ніва са спасылкаю на свае крыніцы паведаміла пра арышт былога дырэктара Белакту Алексея Грытусёва. Імаверна, ён ужо болей як год застаецца за кратамі. Арышты кіраўнікоў малочных прадпрыемстваў Беларусі эксперты звязваюць з магчымымі адкатамі ад дылераў за пастаўкі таннай прадукцыі. Як гэта было ў цукровай справе, калі таксама затрымлівалі дырэктарат. У Малдове пасля спынення паставак газу з Расіяй цэны на электрычную і цеплавую энергію павялічыліся амаль у 2 разы. Гэта тлумачыцца купляю даражэйшай электраэнергіі з Румыніі ды іншых крыніцаў. Расія з 1 студзеня спыніла пастаўкі газу ў Малдову, у тым ліку да сепаратыстаў у Прыднястров'і, што заблакавала працу кучурганскай электрастанцыі. Яна забяспечвала Малдову адносна таннай электрычнасцю. Пры гэтым у непрызнаным Прыднястров'і праз газавы крызіс спынілі працу ўсе прамысловыя прадпрыемствы. Улады Паўднёвай Карэі не змаглі арыштаваць былога прэзідэнта Юн Сок Йоля. Каля 80 паліцыянтаў і следчых увайшлі ў ягоную рэзідэнцыю ў Сеуле, але былі заблакаваныя службаю бяспекі колішняй першай асобы. Таксама каля рэзідэнцыі Юн Сок Йоля сабраліся сотні ягоных прыхільнікаў, абяцаючы перашкодзіць арышту. У выніку генеральны пракурор скасаваў выкананне ордэру на арышт, каб не рызыкаваць бяспекаю людзей і праваахоўнікаў. Сам жа ордар правадзейны да 6 студзеня, і яго тэрмін можа быць падоўжаны. Суд выдаў ордэр на арышт Юн Сок Йоля за раптоўна ўведзенае ім у краіне ваеннае становішча. Спадарства, яшчэ больш навінаў у нашым тэлеграм-канале. Каб на яго перайсці, дастаткова навесці камеру вашага смартфону на QR-код на вашых экранах і маніторах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць для вас нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. Польшча афіцыйна пераняла старшынства ў Радзе Еўразвязу на найбліжэйшыя паўгода. У прыярытэтах знешняй палітыкі ёсць і пра Беларусь.
Так, паводле міністра замежных справаў Польшчы Радослава Сікорскага, сярод кірункаў дзейнасці Варшавы будуць забеспячэнне падтрымання Украіны, а таксама ўзмацненне санкцыяў супраць Расіі і Беларусі. На 25 лютага запланаваная буйная канферэнцыя з удзелам кіраўніцтва Еўразвязу, прысвечаная санкцыйнай палітыцы. Лозунгам польскага старшынявання ў ЕЗ будуць словы «Бяспека, Еўропа». З намі на сувязі журналіст Міхал Патоцкі, журналіст польскага вядомага выдання «Дзеннік Газета Правна». Спадар Міхал, вітаю вас. Добрый день, вітаю. Патлумачце, калі ласка, для нашых гледачоў, што ўвогуле азначае вось гэтая такая працэдура старшынства нейкай краіны ў Еўрапейскім звязе? Ну, старшынство краіны цяпер гэта Польшча будзе праз 6 месяцаў. Гэта традыцыйна ў Еўрапейскаму Саюзе. Кожна краіна мае 6 месяцаў для таго, каб каардынаваць працы Рады Еўрапейскага Саюза. Ну і цяпер прыйшла чарга на Польшчу. Гэта перадусім тэхнічная справа. Арганізацыя, каардынацыя працэсаў, арганізацыя сустрэчаў на розных узроўнях палітычных, больш такіх чыноўнічых, скажам. Значыць, асабліва пасля новага лісабонскага дагавора 7-го году прэзідэнцтва ў Еўрасаюзе не мае ўжо такога вялікага значэння. Праўда, краіна можа прапаноўваць тыя справы ці прасоўваць тыя справы, на якіх яе больш за ўсё залежыць, і Польшча гэта будзе рабіць. Але гэта не вырашальныя пазіцыі. Разам з тым, мы ведаем, што Польшча – гэта краіна, якая, па-першае, суседка Беларусі, па-другое, найбольш увогуле на пэўным свеце падтрымлівае імкненне беларусаў да вольнай, дэмакратычнай, уласнай дзяржавы. І таму я думаю, што многія беларусы звяртаюць увагу на тое, што цяпер менавіта Польшча становіцца часовым прэзідэнтам, можна так сказаць, краінай-прэзідэнтам Еўрапейскага звязу. Аднак сярод афіцыйных такіх прыярытэтаў на гэтае паўгоддзе беларускае пытанне гучыць выключна як узмацненне санкцыяў супраць Расіі, супраць Беларусі, супраць рэжыму Лукашэнкі маецца на ўвазе, аднак няма нейкіх такіх пазітыўных месаджаў. На вашу думку, чаму вось беларускае пытанне не так гучыць, прынамсі, з вуснаў таго ж самага міністра замежных справаў Радослава Сікорскага? Ну, няма пазітыўных аптымістычных прапановаў, таму што не мае змены. Калі б у Беларусі, калі б Лукашенко зрабіў нешта канкрэтнае, то тады, магчыма, можна было б нешта прапановаць. А так, перадусім прыярытэт нумар 1 гэта бяспека. У тым ліку бяспека мяжы польска-беларускай, літоўска-беларускай, латвійска-беларускай. І бяспека будзе тэмай усіх размоў практычна праз усё прэзідэнцтва Польшчы, таму што для нас гэта асабліва важна ў кантэксце вайны, у кантэксце таго, што адбываецца ў самай Беларусі таксама. І ці будуць нейкія прапановы для Беларусі ці для Лукашенка, я думаю, што гэта магчыма нават падчас гэтага прэзідэнцтва. Але толькі тады, калі нешта змяніцца глобальна, нешта змяніцца, будуць нейкія, напрыклад, перамовы, канкрэтныя перамовы паміж амерыканцамі і Расіяй, тады Лукашенко можа прабаваць нейкіх там гульняў сваіх, гульняў у нейтралітэт, гульняў у аўтаномію сваю. Магчыма, тады нейкія кантакты. Але гэта таксама, нават калі гэта будзе, то гэта не будзе ініцыятыва Польшчы, гэта будзе, скажам, фактар глобальных пераменаў у зносінах Захаду з Расіяй. Лукашенко тут не мае нейкай сваёй аўтаноміі, не мае нейкіх сваіх... Ён мае, конечно, свае інтарэсы, але гэта не залежыць ні ад Польшчы, ні ад Лукашенка, так сапраўды. Калі я задаваў пытанне пра Беларусь, я таксама меў на ўвазе не столькі рэжыму Лукашэнкі, колькі беларускае грамадства і таксама балючыя тэмы для беларускага грамадства, такія як вызваленне палітвязняў і спыненне рэпрэсіяў. Разам з тым, вось вы кажаце пра тое, што пры пэўных умовах магчымыя нават для узурпатара нейкія прапановы ад Польшчы. А пры якіх умовах, на вашу думку, магчымая ўвогуле нейкая
аднаўленне частковае нават адносінаў з рэжымам Лукашэнкі, што рэжым павінен быў бы зрабіць, улічваючы, што сітуацыя ў Беларусі беспрэцэдэнтная, велізарная колькасць палітвязняў, тэрор супраць грамадства, таксама гібридныя атакі адбываюцца на мяжу Беларусі з Польшчай. Ці ўвогуле магчымы нейкі такі разварот? Ну, прадстаўнікі польскай улады казалі практычна адкрыта пра тое, якія ўмовы ў нас. Па-першае, вызваліць палітвязняў. Перадусім тут як сімвал усе заўсёды падаюць Анджэя Пачобута, але гэта сімвал. Асабліва, напэўна, важны для Польшчы, паколькі Пачобут не толькі этнічны паляк, але ён і журналіст польскіх выданняў. Па-першае, вызваліць палітвязняў, па-другое, спыніць гібридныя атакі на мяжу, спыніць гэты мігранцкі крызіс, які пачаўся з ініцыятывы Лукашенка. І па-трэцяе, выдаць Польшчы чалавека, які забіў нашага салдата. Польскія ўлады гавораць пра тое, што яны ведаюць, хто ён, што яны перадалі прозвішча беларускім службам, беларускім сілам, адказа не было. Ну, гэтыя тры ўмовы. Гэта, праўда, такія лакальныя, скажам, умовы для магчымага прагрэсу нашых зносінаў, а больш глобальныя умовы гэта, канешне, зноў-такі перамены больш глобальнага маштаба пра вайну, пра перамовы амерыканска ці заходнерасійскай і так далей. Міхал, дзякую вялікі вам за гэтую размову, а таксама дзякую вам за цудоўную беларускую мову. З намі на сувязі быў журналіст польскага выдання «Дзеннік Газета Правна» Міхал Патоцкі. У найбліжэйшыя дні сіноптыкі абяцаюць сапраўдную зіму ў Беларусі з замаразкамі і снегам, а таму заклікаем аўтааматараў да пільнасці на дарогах. Гэтак у Казахстане у выніку неасцярожнасці аднаго ўдзельніка руху здарылася аварыя з удзелам больш як 90 аўтамабіляў. Што з гэтага атрымалася ў нашым відэа без каментара. Спадарства, дзякую за прагляд нашай праграмы. Калі для вас гэта бяспечна, заахвочваю падпісвацца на наш YouTube-канал, ставіць упадабанні і пакідаць каментары. Зычу добрага вечара.